Кожны раз, калі ты апынешся тут, ты ведаеш, што сама выбрала сюды вярнуцца. Вітаю. Мяне завуць Марк С. І я добраахвотна пагадзіўся прайсці працэдуру, якую называюць раздзяленне. Я даю згоду на раздзяленне маіх успамінаў пра маю працу і асабістае жыццё. Я ўсведамляю, што пасля правядзення працэдуры я не змагу дасягнуць знешніх успамінаў, знаходзячыся на раздзеленым паверсе. Скажыце удзячнасць. І не захаваю працоўных успамінаў. Гей! Даруйце, калі выйду адтуль у канцы дня. Я кажу гэта добраахвотна. Гэй, дзеці, што на вячэру? Мы цябе папярэджвалі. Пра вітанне? Ды вы жартавалі. Мы яго шчыра не выносім. Колькі прычын мы тады прыдумалі? 8. Добрый дзень. Вітаю, містер Мілчык. Марк, можна цябе на пару слоў? Піці больш не працуе з нашай кампаніяй. Мне шкада, Марк. Мне заўсёды падабалася ваша з ім офіснае сяброўства. Што здарылася? Мы прасказалі, але, на жаль, палітыка канфідэнцыяльнасці забараняе. Я даю табе свабоду служыць. Кіру на высокай пасадзе кіраўніка аддзела рукапаціскання будзе даступна па запыту. Дзякуй, можна мне рукапацісканне? Так, хто ты такі? Мяне завуць Піці, я з працы. Дык мы сябры? Я твой найлепшы сябр. Усё, што яны там кажуць, хлусня. Я думаў, што толькі монстр можа адправіць кагосьці працаваць у такое месца. Асабліва, калі гэты хтосьці, гэта ён сам. Калі хочаш ведаць, што там адбываецца, ты знойдзеш пачатак вельмі доўгага адказу. Што адбываецца? Чым мы на самай справе тут займаемся? Важна, каб ваш позірк быў добры. Ведаеце, як зрабіць позірк добры?